на тебе святаемся в потребе. Уся вера, лишь шукает, разрушение світості чекає. Руженцова Панна Марія. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Święta msza sprawuється у наступних інтенціях. Ksiądz Aleksander wraz z zastupnictwa świętego Michała Archanioła modlitwą wszystkich intencji, jakie były przeczytane, tak samo tych intencji, jakie nosił w swoim sercu, tak dobry Bóg przyjął ich, a je zgodnie z wolą Jego. Ja, Marysia, proszę o zdrowie, światła Ducha Świętego i pośpiechał podczas egzamina dla Weroniki. Pierw prosim Pana Boga za nasze grzechy, tak my mamy godno zażyć wielką najświętszą chwałę. Spowiadajmy się Bogu wcielonym nam i Wam, braty i siostry, что zgraszył jawieni, ducha Jego słowa, uczynka i zaniedbania. Moja wina, moja wina, moja wielka wina. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды панувати, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молимся. Всемогутный милосердный Боже, вспомни ласкаво нашу надежду и учини нас удельниками воскрешения Христа Твоего Сына, яки с Тобою живее молодых святости Духа Святого, Бог працу Тебя и вечная. Amen. Читание книги Деял апостолов. В те дни народ филиппийский повставший против Павла и Силы, а дозорцы сорвали с их одеяния и загадали бить розгами. Зробивши им шмат ударов, кинули у вязницу и загадали портовнику пильно стерегчи их. Отримавши такий загад, он кинул их во внутреннюю вязницу и ушрамил им ноги у колоду. Каля полночи Павел и Сила молились, спеваючи гімни Богу, а в'язні слухали їх. Раптом почався великий землетрус, так що задрожали подмурки в'язниці. Одразу отчинились всі двері і опали всі пути. Коли вартовник прочнулся и убачив отчиненные двери в'язниці, вытянул меч и хотел забить себе, думаючи, что все вязни утекли. Але Павел ускрикнув моцним голосом: «Не роби собі нічого благого, бо всі ми тут». Попросивши святла, вартовник увійшов і, трясучися, упав перед Павлом і Силом. Затем вивів їх вонки і сказав: «Сподари, що мені треба робити, як збавитися?» Яны сказали йому: «Вер у Пана Єсуса, і збавишся ти і дом твой». И обвестили слово Пана ему и всем, кто был в его доме. И в ту годину ночи и он принял их, обмыл раны, и одразу охрестился сам, и весь дом его.
Потым завёў іх у свой дом, накрыў ім стол і з усім домам сваім цешыўся, што паверыў у Бога. Гэта Слова Божие. Дякуємо Богу. Твоя правица, Пане, ратує мене. Твоя правица, Пане, ратує мене. Славлю Тебе усім моїм серцем, бо почув Ти слово в уснах моїх, перед анёлами спеваю Тебе, кланяйся перед святой Твоей святыней. Твоя правица, Пане, ратує мене. И славлю имя Твое за милосердность Твою и верность. У день, коли Тебе покликал, Ты почул меня, погорячил моц моей души. Твоя правица, Пане, ратує мене. Твоя правица ратує мене, Пан все зробить за мене. Милосердность Твоя, Пане, на веки, справ рук Твоих не покидай. Твоя правица, Пане, ратує мене. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пошлю вам Духа правды кажа, и Он научит вас усёй правде. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Яна. У той час Єсус сказав своїм учням: «Тепер я відходжу до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питається у мене, куди йдеш. Але тому, що я сказав вам це, смуток наповнив серце ваше. Але я кажу вам правду, лепш для вас, як я дійшов, бо коли я не одійду, сутяшальник не прийде до вас, а коли я дійду, пошлю його до вас. І коли він прийде, переконає світ на конт греху, справедливості і суда, на конт греху, бо не вірять в мене, на конт справедливості, бо йду до Отця і вже не побачите мене, на конт суда, бо князі этого світу уже осуджені». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Сідайте. Сьогоднішнє Слово Боже скероване до нас ось переповнено таких трошку негативних ситуацій. Читаємо Євангеліє, як Ісус промовляє до своїх апостолів і каже до них, що повинен обвести. А навіть виповідає такі слова, що смуток наповнив серце ваше. Я ще більш таким смутний образ бачив у першому читанні, коли серед тої місії, яку повнять Павла і Сіла, яны увесь час обвящають добру новину, але попадають у вельми таку серйозну ситуацію, переживають такое бичування, а і, наконец, будуть укинуті у в'язницю. Але у гэтых ситуаціях, яких яны апынуліся, адно вельмі вымоўнае, што пачалі яны рабіць. Яны началі маліцца, спяваючы гімну Богу.
сярод той цяжкай сітуацыі, гэтай такой, можна сказаць, паніжэння, яны пачынаюць рабіць тое, што найбольш пасуе ў такую хвіліну. Яны пачынаюць маліцца, прасіць Пана Бога. І того суцяшальніка, якога абяцае нам Jesús, я думаю, ён перадусім ёсць пасланы, каб выслухаць гэтыя малітвы, якія мы кіруем. Найбольш у тых цяжкіх сітуацыях, якіх знаходзімся, калі, можа, ў нашым жыцці ўсё не ідзе не так, калі мы патрабуем, каб хтосьці прыйшоў і упарадкаваў усё гэта. І менавіта у такой сітуацыі толькі ёсць адзін выхад – укленчыць, маліцца і спяваць гімны Богу, каб Бог выслухаў нашыя малітвы. І пэўен адзін такі малады чалавек, таксама, не ведаючы, што з сваім жыццём зрабіць, усё глядзіць, што яму не ўдаецца, усё здаецца, што папросту пройгрышнае, падышоў да аднаго старэйшага законніка і спытаўся ў яго: «Слухай, ойча, што ж гэта рабіць? Нічога не атрымоўваецца, за ўсё, што не возьмуся, то адразу яно як бы трапляе у такую безвыхадную сітуацыю, нічога не атрымоўваецца, як бы ўвесь час калодкі пад ногі атрымоўваю». А гэты законнік, нічога не кажучы, устаў і павёў гэтага маладога чалавека ў адно месца. Увайшлі яны ў сад, які знаходзіўся пры кляштары, і гэты малады чалавек убачыў прыгожы агарод, усё прыгожа папросту паўбіранае, усё прыгожа выплевенае, розы, ўсё, кветкі, ўсё так красіва выглядзіць. І так аж падзіўляе гэта, думаючы, сколько ж гэта старанняў трэба было зрабіць, каб гэта ўсё прыгожа выглядзела. І ўбачыў такі абраз, як адзін з законнікаў папросту працуе. І акурат выбіла 12-я гадзіна, і зазванілі званы ў касцёле. І гэты законнік адразу ўкленчыў і пачаў маліцца да Бога. І гэты айцец, які вывеў папросту гэтага маладога чалавека, сказаў яму: «Паглядзі на гэтага законніка і таксама рабі ў сваім жыцці. Бо як будзеш маліцца, як будзеш давяраць усе свае справы Богу, то менавіта ў тваім жыцці усё будзе так паўкладвана, як у гэтым садзе, у якім ты знаходзішся». Праз Jesúsa Христа, які з'яўляецца для нас дарогай, праўдай і жыццём, узнясём да Бога нашыя пакорныя малітвы. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб умацаваныя ласкай Духа Святога, яны верна служылі Хрысту, Цябе просім. Молімся за святога Айца, а таксама за ўсіх біскупаў і святароў, каб Бог асвячаў і умацоўваў іх у абвяшчэнні Евангелія. Цябе просім. Молімся за бацькоў і выхавацеляў, каб указвалі моладзі сапраўдныя каштоўнасці і вялі іх да Хрыста. Цябе просім. Молімся аб здароўі, святла Духа Святога і поспехаў падчас экзаменаў для Веранікі. Цябе просім. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія мы даручаем пра заступніцтва святога архангела Міхала. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб спакой Хрыста мы неслі ў нашыя дамы і асяродкі працы. Цябе просім. Усемагутны міласэрны Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб справядліва жывучы на зямлі, мы былі годныя прабываць з Табою і ўсімі святымі ў небе праз Хрыста Пана нашага. Амén.
Христова кров за нас пролита, Христова кров за нас пролита, Христова кров за нас пролита, Христова кров за нас пролита. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу офиару принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офиару с рук твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Ale nasze dobrze uczennika przyzaczną diabła i na niesłowami przygotują ostatnią ofiarę. Niechaj niespłynne dzieje łaski i odkupienia stanie dla nas krylicą wiecznej radości wraz Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z wami, I z Duchem Twoim, uchoru sercy, uznosi mnie na a Pana, dziękuję Panu Bogu naszemu. godna Ty i sprawiedliwa. Zaprawdy godna, neta i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, jak my Ciebie, Panie, za siebie sławili, a sabliwa u ten czas, bądź uroczysta, wieszczali Twoją chwałę, kiedy Chrystus był ofiarowany jak nasza Pascha. Ją перемог грех и śmierć, odnowił się stracone stworzenie i nam вернул страченное życie. Тому откупленное человечество во всем świecie радуется o воскрешению Христа, a chory aniołów razem z усіми świętymi śpiewają Tobie dzień chwały, niespłynna usklikający. Święty, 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 Pan Bóg Wszechmogutny, niebo i ziemia, pełnia chwały Twojej. Hosanna na wyższych, błogosławiony Ty, kto przychodzi w imię Pana. Hosanna na wyższych. Zaprawdy Boża Ty święty, krywica wszelaka świętości. Tamu prosi Ciebie, a święci wypowiadali raz swoją ducha Twojego, jak nie stanie się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. Ją, kiedy dobrowolna wydał siebie na muki, wziął chleb i bacianku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każący. Wierujcie i jeszcze zwydawał się, bo wyda jest ciała moje, jako je za was będzie wydana. Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znów Tobie dziaku składający, a dał swoim uczniom każący. Wierujcie i picie zjawowcie, bo wyda jest kielich krwi moją, nowego i wiecznego zapowietu, jaka ja za was i za mnogich zebralita, dziela odpuszczenie grzechów. Geta czynicie na moją pamięć. Geta relika, tajemnica wiery. Nawieszczając śmierć Twojego, Panie Jezu, wyznają Twojego woskresenie i żądają Twojego przyjścia chwały. Wspominając śmierci z mертwych powstanie Twojego Syna, a chwiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękuję, że to uczynił nas wolnym i stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna molę Ciebie, jak wszystkich nas, przymających Ciebie i krwi Chrysta, Duch Święty zabrał ładno. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всему свете, удосконали его в любови разом с Папом нашим Франтишком, Biskupом нашим Тадеушем и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які апостолів надійного воскрешення, і про всіх, хто у Твоей ласце душом святого свету, и дозволим убачить святого обличия Твоего. Просим Тебя, zmiłuj над всеми нами, как мы заслужили удел у жильцы вечных. У едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юсофом ее бранником,
со святыми апостолами, со святым архангелом Михайлом и всеми святыми, які сподвеку подобались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Przez Chrysta, z Chrystą i u Chryście, Tabie Boża Ojcze Wszechmogutny, ujedność Ducha Świętego, usia paszana i chwała, wraz u Ciebie i wieczny ja. Nazywają się dziećmi Bożymi i nie zjawiają się temu ośmiechłem się kazać. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władawstwo Twoje, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзенного дай нам сегодня, и отпусти нам правины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. Proszę Ciebie, Panie, zbaw nas od всего zła. Дай ласкаво спокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завжdy wolni od strachu i zachowani od wszelaka niespokoju, czekali spełnienie szczęśliwej nadziei przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Twojego błogosławieństwa i mocy chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, spokój podzielają Wam, spokój mój daję Wam. Prosił, nie zważaj na graki nasze, ale na wierę Kościoła Twojego, i будь ласкавый згодно з Твоєю волею, а дарить його спокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні я. Спокой Пана, нехай завжди буде з вами. Передайте ближньому знак спокою. Слава Божия, и грешна себе грах и свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, як и грешна себе грах и свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, jak i grzeszna sobie, razi światu, a dary nas upokojem. Woś baranek Boży, woś той, кто бере на себе грехи свету, благословленный покликанный на вечернее помню. Пане, я не варты, а Ты вошел до меня, а не скажи только слова, и будь оздоровлена. Молимся.
Богдан Божа, глянь ласкаво на народ Твой, який Ти одарив сакраментом вічного життя, і впереди Його до хвалебного воскрешення праз Христа Пана нашого. Amen. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у зламанні, будь нам обороною, супроть спокуси і остаток злого духа, покорно просим, нехай його знищить спав Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло Шатана і інших злих духов, які нас будушують во світі. Амінь. Будь завсёды Охваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь завсёды охваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Пане Боже, Презаступниця Найсвятейшей Панны Марии, доручаем Тебе все наши молитвы, все наши просьбы. Особливым чином доручаем Тебе нашу парафію, справу будівництва, отховай, Боже, кожного з нас і нестидно благослови. Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste, почуй нас, Chryste, вислухай нас. Отче Сєва Божа, змилуйся над нами. Святохранитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, змилуйся над нами. Святая Троица, от имя Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, молися за нас. Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, молися за нас. Матерь Христова, молися за нас. Матерь Костёла, молися за нас. Матерь ласки Божией, молися за нас. Матерь пречистая, молися за нас. Матерь беззаконная, молися за нас. Матерь непорочная, молися за нас. Матерь невинная, молися за нас. Матерь наимилейшая, молися за нас. Матерь наицудовнейшая, молися за нас. Матерь
молися за нас. Матерь Створителя, молися за нас. Матерь Избавителя, молися за нас. Анна наимудрейшая, молися за нас. Панна Хвалыбольная, молися за нас. Панна прославленная, молися за нас. Панна мудрая, молися за нас. Панна ласковая, молися за нас. Панна верная, молися за нас. Люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, молися за нас. Причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, молися за нас. Святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, молися за нас. Ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, молися за нас. Вежа с кости сломанной, молися за нас. Золотые дороги, молися за нас. Как же заповеду, молися за нас. Брава небесная, молися за нас. Зорька ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворей, молися за нас. Притулок грешных, молися за нас. Утешеница засмученных, молися за нас. Успомога христианам, молися за нас. Королева ангелов, молися за нас. Королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, молися за нас. Королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, молися за нас. Королева веровызнавцев, молися за нас. Королева ангелов, молися за нас. Королева всех святых, молися за нас. Королева без грехов первородного зачатая, молися за нас. Королева недовзятая, молися за нас. Королева руженица святого, молися за нас. Королева семья, молися за нас. Королева супокою, молися за нас. Королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, я тебя
які береш на себе грехи світу. Вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, баранку Божий, які береш на себе грехи світу. Змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица, Расскажите Богу небес, за мир Христовый. Молимся, просим Тебя, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тревожным здоровьем души и тела, и прославное заступництво Наисвятейшей завсёды Панны Марии. Мою ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью раз Христа Пана нашего. Аминь. Твое Евангелие отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах, не поворачай моления наши, и от всякой злой природы выбавляй нас во всем. Панна Твоевная и благословенная, о Пане наша, опекунка наша, содержанница наша и заступница наша, Сыном Своим нас проявляй, Сыну Своему нас дорожай, Сыну Своему нас наказывай. Раздел 4. Замученный при Понтском Пилате, укрыжован помер и был похован. Христианин повинен верить не только во усыновление Сына Божьего, а и в Его муку и смерть. Тому, что, как говорит святый Григорий, ничего корыстного нам не было с народжения, коли мы не были откуплены. А то, что Христос помер за нас, такая тяжкая справа, что наш розум ледь може її грабить, больше за тоє. Гэта ніяким чином не укладывается в нашем розуме. Про это говорится у деях апостолов. Я роблю справу у дни ваши, справу, у якую вы не поверите, коли б кто не расповел вам. А так само в книзе пророка Авакума, Пан у дни ваши виконає тоє, у что никто не поверит, коли вам кто-то об ним говорил. Вот такая великая Божья ласка и любовь до нас, что Бог робит для нас больше, чем мы можем зразуметь. Однако мы не повинны верить, ніби Христос таким чином поддался смерти, ніби померла плоскость. У ним померла только человеческая натура, бо он помер не як Бог, а як человек. И это является простые приклады. Один з них мы можем назирать в самих себе. Ведомо, что подчас смерти человека при отделении души от тела помирает не душа, а только тело. Так и у смерти Христа померла не плоскость, а человеческая натура. Здавалось, коли юдеи не забили плоскости, то яны согрешили не больше, чем коли бы забили никого іншого человека. На это треба отказать так. Коли король опранутил королевскую вопратку, и хтось зневажить эту вопратку, и он будет виноват так, как бы зневажил самого короля. Тому юдеи, хоть и не могли забить Бога, однако забиваючи принятую Христом человеческую натуру, виноваты так, как бы забили саму плоскость. А кроме того, как было сказано выше, Сын Божий является Словом Божьим, а утеловленное Слово Божие это як слово короля, написанное на папері. А коли хтось порвав би паперу короля, його полічили тим, хто порвав слово короля. Тому грех юдеїв лічиться таким, якби вони забили Слово Божие. Яка ж була потреба у тим, щоб Слово Божие терпіло за нас? Велика. Можна навіть вилучити дві необхідні речі. Одна з них – лето грехов, другая – приклад деления.
Лек тому, што супраць усяго зла, пад якое мы падставілі сябе ў выніку граху. Мы знаходзім лек у моцы Хрыста. А падставілі мы сябе пад 5 відаў зла. Па-першае, мы заблуджваем сябе ганьбай, бо праз грэх чалавек не агледзіць сваю душу, як цнота душы яе упрыгожвае, так грэх робіць яе брыдкай. Як сталася, Ізраіль, што ты знаходзішся ў зямлі ворагаў? Змарніў ты у чужой зямлі, лічаць цябе апаганеным, як мёртвым. Але гэта перамяняе мука Хрыста. Сапраўды, Хрыстус сваёй мукай робіць купель са сваёй крыві, якая абмывае грэшнікаў. Праз сваю кроў вызваліў нас ад нашых грахоў. Обмывается ж душа крывой Христа в сакраменте Христу, потому что с Христовой крови яна мае адроджаную моц. Таким чынам, калі хтосьці ганьбіць сябе грахом, ён зневажае Христа і грашыць больш, чым гэта было перад яго прыйсцем. Кожны, хто парушае закон Моисея, падлягае смерці без літасці на падставе сведчання 2 ці 3 сведкаў. Подумайте, наколькі большага пакарання заслуговваюць тыя, хто зневажыў Божага Сына і зганьбіў кроў запавету. Па-другое, мы ўчыняем Богу крыўду, за чаго трапляем яго няласку. Сапраўды, як цялесная істота любіць цялесную прыгажосць, так Бог полюбіў духоўную, якой і з'яўляецца хараство душы. А паколькі душа праз грэх запучваецца, Бог праз гэта зняважваецца і мае непрыязнасць да грэшніка. Аднолькава Богу ненавісны і бязбожны яго бязбожнасць, як гаворыць кніга мудрасці. Але мука Хрыста гэта перамяняе, калі прыносіць Богу айцу уміласцівленне за грэх, як сам чалавек не можа кампенсаваць. Любоў і паслухмянасць Хрыста большая, чым грэх і здрада першага чалавека. Мы, будучи неприятелями, поєдналися з Богом при смерти Его Сына. По-третье, мы становимся ославленными. Сапраўды, калі чалавек грэшыць аднойчы, ён думае, што потым зможа ўстрымацца ад граху, але ўсё адбываецца наадварот. Праз першы грэх чалавек слабее і робіцца схільным да грахоў. Грэх больш апаноўвае чалавека, і чалавек нібы кідае сябе ў яму, з якой не можа ўзняцца інакш, як толькі Божай моцаю. Па-чацвёртае, у выніку граху мы становімся вінаватымі і мусім панесці пакаранне. Праз гэта ажыццяўляецца Божая справядлівасць, каб той, хто грэшыць, быў пакараны. Пакаранне ж вызначаецца паводле віны. А паколькі віна смяротнага граху бясконцая, бо скіраваная супраць бясконцага добра, а менавіта супраць Бога, чыімі запаведзямі грэшнік пагадзіў, то і пакаранне за смяротны грэх належыць бясконцай. Але Христус праз сваю муку адхіліў ад нас гэтую кару і прыняў яе сам. Ён сам у сваім целе узнёс грахі нашыя на дрэва. Па-пятае, праз грэх мы страчваем валадарства Божие. Сапраўды, тыя, хто зневажыў караля, павінны быць выгнаныя з каралеўства. Такі чалавек за граху быў выгнаны з раю. Паколькі Адам адразу пасля граху быў выгнаны з раю, брама раю была зачынена. Але Христус сваім мукаю адчыніў гэтую браму і зноў паклікаў выгнаннікаў валадарства. Бо калі быў прабіты Бог Христа, адчыніліся брамы раю, і калі выцекла яго кроў, ганьба была змытая. Мы зноў атрымалі Божую ласку, наша слабасць была забрана, пакаранне адменена, выгнаннікі зноў пакліканыя ў валадарства. Таму Христос з упэўненасцю сказаў злачынцу: «Сёння будзеш са мною у раі».
Молитва для святого Архангела Михаила, опекуна Беларуси. Святий Архангеле Михайле, князю войську Ваньовський, прийди на допомогу людям, яким погрожає сила темри. Яны ж были створені на подобенство Божие, откуплены от життя, смерть и смертную повстание Иисуса Христа, Сына Божьего, призначены на святыню Божию, как пробывал у их Дух Святый. У тебе, святый Михайле, костел має свого оборонцю і опікуна. Ти ведеш збавлених до небесного щастя. Проси Бога об супокої, как не дозволил тримать людей у неволі і шкодить костелу. Нехай беззаганная панна, опранутая у солнца королева ангелов, простяде струшить голову Антихристу и оборонит своих земных детей от его ворожего впливу. Святый Архангеле Михайле, оборонца хвалы наивысшего, занеси нашу просьбу до Бога и выпроси для нас Его милосердность. Бережи нас у змаганні супереч спокуси и пастырь Злого Духа. Будь нам обороной, князю войска небесного, моцарі Божий скинь у пекло сатану и інших злых духов, які на згубу душ смеють по свете. Посприяй, как мы праз усю вечность были верными Твоему царнику, кто ж таит Бог. Аминь. Таємницю сакрамента, ускладняй наши рассеяния, тратить мост здоровья права, Божьего высокомерия, что разум не тумашит, свято верой приноси. Богу вечному Троицы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, Давцу вечного святла. Аминь. Молимся. Боже, проспаскальную таямницу Христа и откупи всех людей, заповывай вас праву Твою и милосердности, как неспынно згадуючи таямницу нашего спавления, удостоились отримать ей плеву, праз Христа Пана нашего. Аминь.